У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. З Духом Твоїм. У справядлівасці з'явлюся перед обличчям Твоїм, Пане. Насычуся, калі адкрыецца хвала Твоя. Гэтымі словамі Святого Пісання пачнем святую імшу, падчас якой збіраемся каля алтара Пана, каб удзельнічаць у найсвяцейшай Еўхарыстыі, каб насычаць наша сэрцы Божай моцай, гэтым хлебам жыцця, які умацоўвае нас на шляху да нябеснай айчыны. З верай і надзеяй прадставім Пану Богу нашы просьбы, нашы інтэнцыі, а асабліва будзем маліцца аб здароўе, Божае благаславенства, апеку Маці Божай для сем'яў Грынкевіч, для сям'і Кашэріных, патрэбныя ласкі для іх. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Боже, Ты блукаючым паказваеш святло Твоей праўды, каб яны маглі вярнуцца на добрую дарогу. Дапамажы ўсім хрысціянам адкінуць тое, што супярэчаць іхняй веры, ды імкнуцца да таго, да чаго Ты іх паклікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги Зыходу. У тыя дні над Егіптам паўстаў новы кароль, які не ведаў Юзафа, і сказаў ён народу свайму: «Вось народ сыноў Ізраіля шматлікі і больш магутны за нас. Хадземце паступім з ім мудра, каб ён не памнажаўся. Бо калі будзе вайна, ён далучыцца да нашых ворагаў і будзе ваяваць супраць нас, і выйдзе з зямлі нашай». І паставілі над ім кіраўнікоў павіннасцяў, каб тыя прыгняталі яго цяжкімі працамі. І ён будаваў для фараона гарады для сховішчаў Пітом і Рамзес. Але чым больш яго прыгняталі, тым больш ён памнажаўся і рос. Таму баяліся сыноў Ізраіля, і таму егіпцяне жорстка прымушалі сыноў Ізраіля працаваць. Рабілі іх жыццё невыносным ад цяжкай працы з глінай і з цэглай, і ад усялякай працы на полі, і ад усялякай працы, якую жорстка прымушалі іх рабіць. І загадаў фараон усяму свайму народу, кажучы: «Кожнага сына, які народзіцца ў габрэю, кідайце ў Ніл, а ўсіх дзяўчат пакідайце жывымі». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Дапамога наша у імені Пана. Дапамога наша у імені Пана. Калі Пан не быў з намі, скажы Ізраэль, калі Пан не быў з намі. І людзі супраць нас паўсталі, то яны праглынулі б нас жывымі, калі б распаліўся іх гнеў супраць нас. Дапамога
небасводы, поток прайшоў бы над намі, тады прайшлі б над намі бурлівыя воды. Благаслаўлёны Пан, які не аддаў нас, як здабычу для зубоў іхніх. Дапамога наша у імені Пана. Душа наша, як птушка, вызвалілася сіла лоўчых. Сіло парвана, і мы ўратаваліся. Дапамога наша у імені Пана, які стварыў неба і зямлю. Дапамога наша у імені Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З духом твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Jesús сказаў сваім вучням: «Не думайце, што я прыйшоў прынесці мір на зямлю. Не мір прыйшоў я прынесці, але меч. Бо я прыйшоў паставіць чалавека супраць бацькі ягонага і дачку супраць маці яе, і нявестку супраць свекрыві яе. І будуць ворагі чалавеку хатняя ягоная. Хто любіць бацьку ці маці больш, чым мяне, не варты мяне. І хто любіць сына ці дачку больш, чым мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго. А хто страціць жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае. А хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока у імя прарока, узнагароду прарока атрымае. І хто прымае справядлівага у імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады у імя вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй. Калі закончыў Jesús настаўляць 12 вучняў сваіх, перайшоў адтуль вучыць і прапаведаваць у іншых гарадах. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрыста. Присядьте, калі ласка, на хвілінку. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сённяшняя навука Jesúsa Хрыста, якую чуем у Євангелія ад Матфея, можа здацца, што яна вельмі супярэчыць самой мыслі Jesúsa, што Jesús сам сабе супярэчыць. Jesús заўсёды казаў, што я нясу супакой свету. Заўсёды казаў, як уваходзіце ў дом, які, кажыце, супакой гэтаму дому. Заўсёды ягонае сэрца мы бачым, яно чулае, любячае, міласэрнае. Нават пасля свайго з мёртвых паўстання, замест таго, каб адчуваць і выказаць сваім вучням, кажучы па-людску, укор, бо яны слабой веры,
Jezus za każdym razem, jak uказываўся z мёртвых паўсталы, казаў: «Супакой вам, не трывожцеся, гэта я». А сёння мы чуем, як Jezus заклікае сваіх вучняў да сябе. Яшчэ не так даўно ён паклікаў іх і выбраў на апосталаў. І тут дзіўная навука. Jezus папярэджвае сваіх вучняў, якія наступствы чакаюць іх з паводу іхняга выбара. Якія наступствы могуць чакаць іх у іх сямейных колах, у тых мясцінах, да якіх ён пойдзе, туды, адкуль яны паходзяць, дзе жылі, дзе працавалі. Jezus Chrystus папярэджвае аб тым, што выбар чалавека нясе свае наступствы. Кожны з нас у жыцці, кожны дзень гэта мой выбар, што ўчыніць, што зрабіць, што сказаць. Але на самой справе Jezus звяртаецца да кожнага з нас, да ўсіх хрысціянаў, што чалавек, як таксама неаднойчы падкрэсліў, не можа быць летні. Сапраўдны хрысціянін павінен быць альбо зімны, альбо гарачы. Не можа быць летні. Таксама казаў у другім месцы, што чалавек не можа служыць і Богу, і мамоне. Не можа быць некалькі гаспадароў. І таксама, што адносна веры, сапраўднай веры, таксама чалавек мусі быць сталы. Jezus кажа, што я не прыйшоў, каб прынесці мір, толькі прынёс меч. Я прынёс разлам. Jezus кажа, што я прыйшоў паставіць чалавека супраць бацькі ягонага, і дачку супраць маці, і нявестку супраць свекрыві яе, і будуць ворагі чалавеку хатнія ягоныя. Чаму так кажа Jezus? Справа ў тым, як можна неаднойчы, асабліва у апошнія гады бачыць, як можна спаткаць маці, якія праліваюць слёзы. Кажуць, выгадавалі, ахрысцілі, выгадавалі ў веры, давялі да веры, і раптам чи дачка, чи сын адыходзяць ад гэтай веры. У хаце сваркі, дзеці, унукі жывуць без сакраментаў. А той, хто выбірае веру, сапраўдную веру і жыве гэтай верай, ён проста высмеваны праз іншых. Не могуць знайсці зразумення. І гэта менавіта тое, пра што сёння кажа Jezus Христос. Той, хто выбірае веру, запаведзі Божыя і тое, што ідзе ў сляды Jezusa Хрыста, ідзе яго шляхам, ён спаткае вельмі часта незразуменне ў супольнасці, у сем'ях, у суседстве, у працы, у сяброўстве. Гэта балючая праўда. Але Jezus таксама дае абяцанне, што калі вытрываем, што калі хоць звычайны кубак земной вады пададзём бліжняму, не астанемся без узнагароды. Чалавек можа ісці, дабіваючыся сваёй мэты, нават, як кажуць, ідучы па трупах, ён тады загубіць сябе.
да мэты тут, зямной, ён загубіць сябе, страціць усё тое, чым жыве наша душа, жывая бессмяротная. Сёння Езус ставіць выбар перад апосталамі, якія пойдуць за ім, якія таксама будуць потым абвяшчаць добрую навіну усяму свету, якія паставяць на кон веру і Езуса, якому аддалі сваё жыццё, перад выбарам, чи застацца з ім, чи ісці за голасам, які прапануе нам сённяшні свет. Прапануе магутнасць чалавека, самавыстарчальнасць, багацце гэтага свету. Альбо аддаць усё, ісці за тым, які ахвяраваў самога сябе і адчыніў нам брамы да жыцця вечнага. Які будзе выбар мой, чи я буду ісці за голасам сэрца, майго закліку, майго прызвання праз Езуса, чи я буду ісці за тым, што думаюць аба мне тыя, хто побач мяне, што скажуць пра мяне, што падумаюць, а навошта быць белай варонай, а навошта лепей проста жыць і быць падобным, як усе. Які выбар мой? Хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады ў імя вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваей. Побач нас ёсць тыя, хто патрабуе прыкладу маёй веры, прыкладу стойкасці, вытрываласці і глыбокай веры у тое, што Езус Хрыстус сапраўды побач нас і ўмацоўвае нас. Ён хоча быць для нас той дапамогай у цяжкіх хвілінах, а таксама хоча быць радасцю у хвілінах маёй радасці. Амен. Богу, які праз крыжовую ахвяру свайго Сына збавіў свет, прадставім нашыя просьбы. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб экуменічны рух прывёў іх да паяднання. Цябе просім. Молімся за біскупаў, каб яны мудра і дзейсна ажыццяўлялі пасля сабаровую аднову касцёла. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб у вырашэнні ўласных праблемаў праяўляў сталасць і адказнасць. Цябе просім. Молімся за сем'і, у якіх няма спакою, каб, дзякуючы прабачэнню і міласэрнасці, у іх запанавала любоў і згода. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі святой імшы аб здароўе, Божае благаславенства, патрэбныя ласкі для сям'і Грынкевіч і сям'і Кашэріных, а Божую ласку і патрэбную дапамогу для іх. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас тут прысутных, каб Христовы спакой, які перадаем падчас святой імшы, запанаваў сярод нас. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Пане, толькі Ты можаш задаволіць самыя глыбокія памкненні нашых сэрцаў. Давяраемся Табе і спадзяёмся, што Ты нам дапаможаш праз Хрыста Пана нашага. Веру, Пане, з грэху збавіў нас усіх. Веру чалавекам стаўся Божы Сын, то загад любові крыж на плечы браць, у касцёле сакрамент
Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и усему Костелу Святому. Святому. Милосердний Боже, ласкаво прийми дари Свого люду, и ученика по найсвятейшем сакраменте мы отримали ласки, яких сынов ним довіром прагнем, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, З Духом Твоїм угору серці, зносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем Ягоную смерць, жывою вераю вызнаем Яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог Усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышиня, благословленный Той, кто приходит во имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючых тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули у надеї на воскрешение, и про усіх, хто у Твоей ласце одышоў з гэтага свету, и дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усими нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности з Найсвятейшей Богородицей Панной Марыей, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, со святым Михалом Арханёлом и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче, усемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амин. Мы отримали Духа Святого, який учинив нас детьми Божими,
тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злога, де ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костюла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру Егоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Єзу мой, я не варты, каб да мяне увайшоў, ды сваім словам душу адну
Молимся. Умацаваныя Твоімі дарамі просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы удзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.